Апавяданне трэцяе. Вужачая карона. У маіх паноў быў лоўчы, зваўся Сямён. Дом яго стаяў недалёка ад маёнтка, паншчыны ён не служыў, а ўвесь яго абавязак быў абыходзіць лясы, паляваць з панам, ды прыносіць дзічыну, калі, чакаючы гасцей, або перад якім вялікім святам накажуць з маёнтка. Аднаго дня прыходзіць да яго аканомы, крычыць, стукаючы в акно: «Сямён! Пан казаў, каб ты мусова прынёс да нядзелі пару глушцоў, 2 пары цецерукоў і колькі курапатак. Ды не лянуйся, бяры стрэльбу, майго выжла, ты ідзі на ловы». Заспяшаўся Сямён, бо была ўжо серада. Бярэ стрэльбу, зайшоў маёнтак і з выжлам ідзе блукаць па лесе. У нешчаслівы час выйшаў на паляванне. Хадзіў дзень на вылёт, а бачыў толькі дзятлаў, што дзяўблі на сухіх хваінах. Начаваў у лесе, замёрз, бо была ўжо восень. На другі дзень яшчэ да ўзыходу сонца пачаў туляцца па бары. Але дарэмная праца, нават здалёку не бачыў тых птушак, якіх шукаў, толькі вецер шумеў у дрэвах. Згаладалы сабака ўцёк да свайго гаспадара, і Сямён, змардаваны, смутны, вяртаўся дадому, не ведаючы, што рабіць. Сеў ён на калоду і думае сабе: кепска будзе. Паны не дадуць веры, што я стараўся з усіх маіх сіл. Пэўна, западозрыць мяне ў гультайстве. Пакланіўся б і злому духу, абы толькі дапамог мне гэтым разам. Ледзь гэтак падумаў, з'явіўся велізарны чорны сабака, сеў перад лоўчым і страшнымі вачыма ўтаропіўся на чалавека. Сямён кліча яго да сябе. Але сабака не рушыць з месца, а толькі глядзіць, як шалёны. Ахінуў лоўчага неспакой, і дрыжыкі пабеглі па целе. І тут бачыць, выходзіць з гушчару стары чалавек, валасы зблытаныя ў каўтуны, бровы густыя, змарнелы, як быццам ад сонца і ветру твар, вопратка да пят, ён сядае на пень ля паляўнічага і гаворыць такія словы: «Бачу, што торба твая пустая, і твар смутны. Пэўна, паляванне няўдалае. 2 дні хадзіў па лесе, змарыўся сам, і сабака, згаладаўшыся, уцёк ад мяне. Не ўдалося аніводнага разу стрэліць. Дзе ж падзелася тое птаства? Загадалі мне да нядзелі прынесці дзічыны. Ды адкуль яе ўзяць? Бяда будзе». «Не журыся, — кажа незнаёмы, — паслухай мае рады. Я дапамагу табе. Заўтра 14 верасня. Дык увечары ідзі на Ласіную гару. Дарогі табе будзе на цэлую ноч, бо сам ведаеш, што гэтая гара адсюль не блізка. Стаіць яна сярод цёмных лясоў. Узыдзеш на яе акурат на світанні і ўбачыш, што схілы яе пакрытыя вужакамі. Не палохайся, яны не зачэпяць цябе. Між іх сустрэнеш вужачага караля. Пасцялі перад ім белую хустку, укленчы і пакланіся.
ён кіне табе на хустку сваю залатую карону і з грамадою сваіх вужакаў пойдзе ў зімовыя сховы. Слухай яшчэ, дам табе перасцярогу. Ідучы ўначы на ласіную гару, не палохайся нічога і нічому не дзівіся, іначай дарэмны будзе твой клопат. Калі будзеш мець у сябе вужачую карону, дык гэты чорны сабака, які цяпер перад табою, заўсёды, як толькі пойдзеш на паляванне, стрэне цябе ў лесе і павядзе па лясных сцежках, і кожны раз настраляеш дзічыны столькі, колькі захочаш. Але ўсё сваё жыццё не палохайся, нічога і не дзівіся нічому. Бо калі пахіснешся сэрцам або духам, будзеш нешчаслівы. Унікай усялякіх сардэчных пачуццяў. Сказаўшы гэта, ён схаваўся ў гушчары, і сабака пайшоў за ім. Сямён правёў поглядам незнаёмага, доўга стаяў задумаўшыся, пайшоў да хаты, узяў белую хустку і са стрэльбаю за плячыма скіраваў да ласінае гары. Калі зайшоў у дзікія бары, дык ужо сутоньвалася. Цямней і цямней рабілася сярод густых хвояў і ялін, і ён далей і далей ідзе ўглыб лесу, усё вечарэла і вечарэла, вось ужо і ноч, паглядзеў угору. Ледь некалькі зорак на небе ўбачыў праз галіны дрэў. Адзін ён з людзей быў у той час у лясной пустэльні, вакол чуў толькі крыкі соваў і пугачоў, ды ў гушчары тупат перапалоханага звера. Не першы раз выпала яму блукаць уначы па лесе, і дарога гэтая не страшыла яго. А поўначы лютыя пачвары акружылі лоўчага. Бачыць, як набліжаецца да яго велізарны мядзведь на задніх лапах, рыкае і ўжо хоча напасці. Зграя ваўкоў, натапырыўшыся і свецячы вачыма, пагражае крывавымі пашчамі. Ён смела ідзе сярод драпежных звяроў, заступіў яму дарогу вышэйшы за лес волат, які вырваў вялікую хваіну і гразіўся, нібы пярун. Аднак Сямён адважна мінае ўсё гэта. Месячык паказаўся з-за воблака. Здаецца лоўчаму, што выходзіць ён з лесу і бачыць удалечыні палац, які свеціцца золатам і срэбрам. Падыходзіць да тае пекнае пабудовы праз чароўны сад, дзе як быццам вясна і лета сышліся разам. Найпрыгажэйшыя кветкі і даспявае найвыдатнейшая садавіна. Зязюля сумным голасам абзывалася на дрэве. Зацёгкаў салавей у хмызняку. Чуваць дзіўныя галасы драздоў і шпакоў, і разумее Сямён іх вясёлыя спевы. Спаткалі яго дзяўчаты з вянкамі на галовах, танцуючы, вабілі да сябе. Ён мінуўся гэтыя цуды, не здзіўляючыся і не зважаючы на іх. Зніклі чароўныя здані. Падзьмуў восеньскі вецер, і Сямён убачыў на ўсходзе чырвонае неба. Хутка ўзыдзе сонца, спяшае ён да ласінае гары. Калі прыйшоў на прызначанае месца, убачыў чараду вужакаў. Яны, сыкаючы, саступалі з ягоныя дарогі, а ўжо і сонца падымаецца. Страчае Сямён такую велізарную вужаку, якую ніколі не бачыў. Тая смела паўзе,
а на ейнай галаве зіхаціць золата. Семён раскінуў белую хустку перад ёю і ўкленчыў. Вужака скінула з галавы карону на хустку і папаўзла далей. А за ёю іншыя гады хутка схаваліся за гарою. З радасцю разглядаў Семён залаты скарб, падобны на два бліскучыя лісткі, што зрасліся канцамі. Ледзь адышоў ад гары, як яго спатыкае велізарны чорны сабака, які учора таварышаваў незнаёмаму. Пазіраю ў вочы і, здаецца, кажа, каб ішоў за ім. Ідзе лоўчы за павадыром. Той спыняецца і позіркам паказвае на дрэве глушцоў. Разоў колькі стрэліў ён у тым месцы і некалькі штук забіў. Ужо нёс дадому глушцоў, цецюрукоў і курапатак, а як падышоў бліжэй да хаты, сабака застаўся стаяць на полі. Глядзеў нейкі час услед паляўнічаму, а пасля знік з вачэй. Паны хвалілі руплівасць і спрыт лоўчага на паляванні, а дворні эканом дзівіліся з яго шчасця, што ён, не маючы сабакі, змог упаляваць столькі дзічыны. З таго часу Семён стаў найслаўнейшым паляўнічым. Той чорны сабака кожны раз сустракаў яго ў лесе, і Семён столькі біў розныя дзічыны, што не толькі хапала панам у маёнтку, але і чужым на продаж. Па ўсёй ваколіцы разнеслася пагалоска, што Семён чараўнік. Быццам некаторыя секлі дровы ў лесе, ды бачылі, што ходзіць з ім нейкі чорны сабака, які ў лесе застаецца. Акім, што некалі сябраваў з лоўчым, раз ціха падышоў пад вакно ягонай хаты, каб даведацца, што той робіць. Пачуў, нібыта з кімсьці размаўляе, зірнуў у вакно. Семён лашчыць чорнага сабаку, таго самага, што заўсёды сустракаў яго ў лесе. Сабака глянуў у вакно крывавым вокам і знік. А Акім уцёк ад страху. Ужо колькі гадоў уся воласць гаворыць, што Семёну дапамагае страляць д'ябал, якога ён узяў сабе на паслугі. Але паны адно смяяліся з гэтага і не давалі веры. Хоць пан, быўшы неяк злоўчым на паляванні, не бачыў чорнага сабаку. Аднак прыкмеціў, што дзікае птаства само ляціць да Семёна, а той ніколі не дае пудла. Жыла ў вёсцы непадалёку Марыся, прыгожая і маладая дзяўчына, дачка набожных бацькоў. Шмат каму яна падабалася, і Семён меў на яе вока. Спадзяючыся на сваё багацце ды на панскую ласку, меў надзею, што Марыся будзе ягонай. Аднаго дня, ідучы на паляванне, убачыў ён Марысю. Была яна з вянком на галаве, кветкі якога так ёй пасавалі, што выглядала яна надзвычай прыгожаю. Ходзячы непадалёку ад свае нівы, збірала суніцы. Падыходзіць Семён, просіць ягад. Не адмаўляе яму дзяўчына. Пытае лоўчы, ці падабаецца ён Марысі. Людзі кажуць, што ты чаруеш, адказала тая, а я баюся чараўнікоў. О не, Марысю, нікога я не чараваў і не ведаю гэтыя ганебныя штукі. Калі праўду кажаш, я нашу на шыі пасвянцоны ў час юбілею крыжык, які мае наданныя адпусты. Пацалуй мой крыжык. Ахвотна, адказаў Семён.
і ледзь пацалаваў крыжык, як тут з травы падняла галаву велізарная вужака, нібыта хацела жэрці Марысю. Перапалоханая дзяўчына закрычала, Сямён схапіў камень і выцяў вужаку. Тая, сыкаючы, схавалася ў траве. А пасля раптам з'явіўся чорны сабака, забрахаў і знік. Марыся ад страху дрыжыць, ледзь жывая. Сямён правёў яе дадому і адтуль зноў ідзе на паляванне, толькі ўжо не сустрэў яго ў лесе чорны сабака. Убачыў цецярука, стрэліў, але замест птушкі пень гнілы упаў на зямлю. Спалохаўся Сямён. Вяртаецца да хаты, аж там безліч вужакаў, сыкаючы, паўзуць пад лаву і пад печ, зазірнуў скрыню, выняў вужачую карону, а яна ўжо не залатая. Толькі два пажоўклыя бярозавыя лісточкі. Стаіць, як слуп, і не ведае, што чыніць. Доўга яшчэ дакучалі вужакі нешчасліваму Сямёну. Не давалі спакою не толькі дома, але і на гасцінах. Калі заходзіў да суседзяў, не раз у прысутнасці іншых людзей з'яўлялася перад ім немаведама адкуль вужака. Калі гэтак апавядаў трэці падарожны, нехта загрукаў у браму, і сабакі забрахалі. Выбег парабак і, вярнуўшыся, паведамляе: «Прыехаў пан Мрагоўскі». Пан Завальня саскочыў з ложка, хуценька апранаецца, каб павітаць госця. «Ці не дазволіш мне пераначаваць, пане Завальня», – сказаў Мрагоўскі, – «у такую завіруху пан адзіны прытулак». І гэтыя таксама, дадаў, зірнуўшы на падарожных, схаваліся ад буры і, пэўна, апавядаюць пану гісторыі. Сяляне і парабкі адзін за адным падаліся ў пакоі для чэлядзі. Я перашкодзіў, але маю чалавека, які заменіць усіх. Мой фурман Якуш любіць расказваць авантуры, хоць бы і цэлую ноч. Няхай толькі коней выпража. Ах, як я змёрз! Пан Завальня адразу загадаў сваёй сваячніцы прыгатаваць што-небудзь на вячэру. А што, пане асэсар, можа, кроплю гарэлачкі? Яна крыху адагрэе. Пан, пэўна, едзе ў Полацк забраць сына, бо ўжо хутка каляды. Это добра. Няхай адпачне ад вучэння і перабачыцца з роднымі. А пан дзетак сваіх, Стася і Юзіка, будзе забіраць дадому? Трэба. Паслязаўтра мушу пасылаць. Даручы мне, я іх забяру. Вельмі буду ўдзячны, калі пан такі ласкавы. Пасля пан Мрагоўскі, загаварыўшы да мяне, прасіў, каб на каляды прыехаў і пабыў колькі дзён у яго. Паклікаў, маўляў, ён шмат маладых гасцей, з якімі прыемна мне будзе прабавіць час. Хутка прынеслі вячэру, мой дзядзька, размаўляючы з госцем, усё мяне нахвальваў. Пляменнік мой Янка, відаць, часу у езуітаў не марнаваў. Шмат цікавага з розных ксёнджак апавядае. А ці любіць слухаць нашы беларускія байкі? Калі тут нядаўна колькі падарожных сялян апавядалі, што выпала ім бачыць або чуць у жыцці, дык я запрыкмеціў, што Янка толькі на іх і глядзеў з найвялікшаю увагаю.
Ён любіць такія гісторыі, але ж праўда і гісторыі былі цікавыя пра чары ды пра людзей, што пабраталіся са злым духам. О, вось і мой фурман Якуш шмат бачыў і чуў сваім жыцці. Пачне апавядаць, Бог ведае, адкуль у яго бярэцца, а ўжо што да ваўкалакаў, дык з першага позірку іх пазнаем. Вось акурат перад гэтаю бураю сустракаем мы двух ваўкоў, што спыніліся паблізу ад дарогі. Я бяру стрэльбу і хачу стрэліць. Якуш павярнуўся да мяне і закрычаў: «Не страляй, пане, бо ў іх душы чалавечыя. Калі заб'еш якога, дык душа ягоная пойдзе ў пекла, не адпакутаваўшы за грахі, а за гэта і пан адкажа перад Богам». Не скончыў ён яшчэ гаварыць, а ваўкі ўцяклі. Пасля вячэры паклікалі Якуша. «Ну, Якуш, — сказаў Мрагоўскі, — за тое, што гаспадар быў ласкавы пусціць нас на начлег у гэтую лютую буру, апавядзі што-небудзь пра ваўкалакаў. Толькі глядзі, кажы праўду».